Александр Лукашенко ў чарговы раз узгадаў 2020 год. Ён склікаў нараду, прысвечаную дзейнасці КДБ. Абмяркоўвалі, як умацаваць сілавы апарат, каб, як кажа Лукашенко, не дапусціць памылак мінулага. Гучалі ў Палацы незалежнасці і заявы пра агрэсіўны настрой Польшчы ды краінаў Балтыі. Андрей Сульжыц. Александр Лукашенко сабраў нараду, прысвечаную дзейнасці Камітэту дзяржаўнай бяспекі. Адной з галоўных тэмаў стала магчымае ўдасканаленне працы гэтай структуры з увагі на вайскова-палітычнае становішча вакол краіны. Настораживает, что очень жутко, агрессивно в отношении Беларуси настроены наши соседи. Польша и страны Балтии. І як ніхто, на думку Лукашэнкі, гэты ціск на сабе адчуваюць спецслужбы. Аднак гэткая ягоная рыторыка і пошук вонкавага ворага сталі будзённасцю ледзьве не з пачатку мирных протестов 2020 года. У них существует какой-то свой внутренний замкнутый мир, в котором Запад и Европейский Союз, они всегда агрессивно настроены к Беларуси, но и сидя тут в Европе и наблюдая за риторикой Запада, и как Польши, так и Литвы, которых там Лукашенко упоминал, я не вижу какого-то изменения риторики. Каб горкі паслявыбарчы досвед 20-го не паўтарыўся, старшыня КДБ Іван Церцель прапанаваў удасканаліць працу ведомства. Даць экспертную ацэнку унесеных ім прапановаў Лукашенко даручыў сакратару Совету бяспекі Александру Вольфовичу. Недостатки свои мы увидели в 2020 году и после. Узкие места также мы обнаружили, надо их ликвидировать. Лукашенко прекрасно помнит 2020 год, он понимает, что вот эта либерализация, которая была такая, пускай по-белорусски либерализация, минимальная, где-то минимальное откручивание гаек, упущение по некоторым направлениям с их точки зрения, привело к 2020 году. Асаблівую увагу на сустрэчы надалі лічбавым пагрозам. Галоўнае пытанне – пабудова эффективной системы киберобороны. Очень много программистов и хороших специалистов, они перешли на сторону демократических сил, и очень классные операции ведут там и киберпартизаны, и другие структуры. И поэтому я думаю, что это вот такое столкновение. Они готовятся к какому-то столкновению и готовят себе подушку безопасности, чтобы никаких сливов, никаких провокаций, как они это называют, не произошло. Нягледзячы на эканамічную сітуацыю, страту рынкаў экспарту, Лукашенко запэўніў, што не збіраецца скарачаць фінансаванне КДБ. Больш за тое, паабяцаў павышаную аплату за пэўныя вынікі працы. Они будут получать нормальные деньги, что за то, что они вытворяют, за те нарушения Конституции, белорусских законов, они будут получать деньги, которые, скажем так, затмят все вот эти минимальные, по их мнению, какие-то такие моменты. Пры гэтым Лукашенко папярэдзіў, што ў краіне трэба захаваць разумную колькасць спецслужбаў. Маўляў, беларусы рвуцца ў сілавыя ведомствы з заводаў, але забіраць іх адтуль нельга. Андрей Сульжыц, Белсат. Праваабаронцы распавялі падрабязнасці візітаў сілавікоў да сваякоў удзельнікаў сёлетніх акцыяў на Дзень волі, што праводзіліся ў замежжы. Паводле выдання «Медіазона» падчас ператрусаў сілавікі паводзіліся спакойна і ў кватэры не ўломлівайся. Як удакладнілі нашаму тэлеканалу, у праваабарончым цэнтры «Вясна» сілавікі прыходзілі на адрасы прапіскі людзей. У выпадку, калі ў чалавека няма маёмасці, да сваякоў і распытвалі пра блізкіх, што з'ехалі. Як паведаміла «Медіазона», іх цікавіла, дзе чалавек працуе, колькі зарабляе ці дапамагае фінансова. Некаторыя з родных праходзяць сведкамі ў крымінальнай справе і далі падпіску аб нераскрыцці. Напярэдадні аб'яднаны пераходны кабінет заявіў, што намераны перадаць інфармацыю пра пераслед беларусаў у замежжы для разгляду міжнародным крымінальным судом у Гаазе. Прапагандысты і сілавікі рыхтуюцца да пяцігоддзя выбараў 2020 года. Дзяржаўны тэлеканал ОНТ абяцаў сенсацыю. Аднак замест анансаваных новых фактаў пра дзейнасць апазіцыі ў 20-м выдалі ў эфір чарговы фільм пра старое. Як Клатушка быццам хацеў спаліць аб'яднаны штаб і як Ціханаўская ўдома на кухні прымала лукашэнкаўскія грошы на пераезд у Літву, працягне Юлія Цяльпук.
Конец ліпеня 2020 году. 3 прадстаўніцы аб'яднанага штабу збіраюць беларусаў на мітынгах у розных частках Беларусі. Спецслужбы здымаюць на акцыях і па-за акцыямі. У чарговым фільме пра дрэнную апазіцыю прапаганда паказвае быццам патаемную сустрэчу. Напрыканцы ліпеня пад Менскам Паўла Латушкі з кіраўніком службы бяспекі аб'яднанага штабу Александром Гусаком. Апошні дае інтэрв'ю. На этой встрече он практически предложил поджечь штаб. Он говорил о том, что было бы хорошо, если бы были жертвы среди руководителей, что вызвало бы реакцию у населения. Гусак кажа, што Латушка хацеў радыкалізаваць пратэсты. Пра правакацыю з падпалам сваіх Лукашенко казаў яшчэ ў кастрычніку 20-го, але за раскрутку гэтага тэзіса прапагандысты ўзяліся толькі цяпер. Дыктатар, ён просто вар'ят. І бачна з гэтага матэрыялу. Пытанне адно. Скажыце, калі я такое планаваў яшчэ напярэдадні 9 жніўня, і пра гэта ведалі генерал Вакульчык, генерал Казакевич, генерал Карпянков, чаму да гэтага часу не ўзбуджана крымінальная справа? Прайшло 5 гадоў. Супраць мяне і групы асобаў, якая планавала гэта нібы зрабіць. Выклалі таксама аўдыа, быццам Гусак запісаў на дыктафон прапанову Паўла Латушкі выкрасці некага з лідараў апазіцыі. Чтобы людей поднять, надо показать, что Лукашенко полностью вода. Нават скрозь моцны шум на гукавай сцежцы чуваць, што гэта не голас кіраўніка народнага антыкрызіснага ўпраўлення. У ролі ратавальніка штабу апазіцыі ў антэшным фільме зняўся колішні кіраўнік Губазік Мікалай Карпянкоў, пад кіраўніцтвам якога ў 2020 годзе сілавікі жорстка разганялі пратэсты і чынілі гвалт у ізалятарах. Тагачасны старшыня КДБ Валерый Вакульчык, праз якога ў выбарчым годзе затрымлівалі ключавых апанентаў Александра Лукашэнкі, і сам дыктатар, які быццам аддаў загад пільнаваць будынак аб'яднанага штабу. Валерий Павлович, немедленно снимай Альфу. Гэтаксама гераічна паводле сцэнара Дзяржтэбэ 10 жніўня Лукашенка і ягоныя сілавікі нібыта дапамагалі Святлане Ціханаўскай уз'яднацца з дзецьмі ў Літве. В принципе, повод прибытия в ЦИК и была ее вот эта вот просьба, обращение за помощью. У той жа вечар кіраўнік лукашэнкаўскага аператыўна-аналітычнага цэнтру Андрэй Паўлючэнка прыехаў да ціханаўскіх дамоў. З капертаю, у якой, як сцвярджаецца, ляжалі 15 000 еўра і са схаванай камерай. Вот деньги, которые вы просили. У інтэрв'ю «Зеркалу» Святлана расказала, што паконак падпісаны Медведю ОЭ яна распакавала толькі ўчора пасля прагляду гэтага фільму. Сёння дадала. Я никогда не просила никаких денег, я не просила меня никуда вывозить. И я думаю, что, опять же, зная, что он снимает скрытой камерой, он это, наверное, осознанно проговорил. Прагаварыў таксама, што Ціханаўская будзе выязджаць з Беларусі з Марыяй Мароз, экс-кіраўніцай Святланінага штабу, і што будзе суправаджаць іх да мяжы. Палітолог Валерый Карбалевіч у гэтым фільме не пабачыў новых фактаў, адно некалькі новых дэталяў і тэхнічных падрабязнасцяў. Дзяржаўныя медыа займаюцца ўжо 5 гадоў, да не 5 гадоў, а 31 год. Таму гэта ўсё ў логіцы рэжыма, прапаганда, дыскрэдытацыя, дэманізацыя лідараў апазіцыі. Гэта ўжо не першы фільм, у якім спецслужбы ў кааперацыі з дзяржсмі намагаюцца падарваць давер да лідараў апазіцыі, а таксама беларускіх ваяроў ды актывістаў і удзельнікаў пратэстаў. Юлія Цяльпук, Белсат.